27 кастрычніка, аўторак, 21 гадзіна і 80-й дзень пратэста ў Беларусі. Вітаю вас, гэта аб'ектыў, кароткае падсумаванне вынікаў дня. У Менску пратэставалі лекары-кардыёлагі. Подъехало 2 машины ОМОНовцев, выбежали, начали хватать, мы не сопротивлялись. Хворыя пацыенты чакалі, пакуль міліцыя складзе на ўсіх пратаколы. Даже поодиночке только они умеют делать определенный вид операций. Понятно, что эти операции и эти манипуляции были запланированы заранее. Студэнцкія пратэсты не спыняются ни на день. Мы сегодня походили по университету, призывали своих студентов и коллег присоединиться к забастовке. Студэнты наперадзе, але і іншыя часткі беларускага грамадства не адстаюць. Мы начинаем сталкиваться с террористическими угрозами. Не, гэта не пра дзеянні, а мапу. Пагроза для Лукашэнкі у забастоўцы. У Менску затрымалі кардыёлагаў, лекараў, спецыялістаў, якія раніцай выйшлі на акцыю салідарнасці. Некалькі гадзінаў яны правялі ў пастарунку. Планавыя аперацыі былі прыпыненыя. Цяпер у дактароў на руках пратаколы за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве, а значыць, наперадзе суд. Як развіваліся падзеі, распавядзе Анастасія Русецкая. Гэта кадры затрымання медыкаў РНПЦ «Кардыялогія». У ланцуг салідарнасці на праспекце Дзяржынскага дактары сталі а палове на 8 раніцы. Праз паўгадзіны яны меліся пачаць працу. Аднак сілавікі змянілі іхныя планы. Мы вышли на акцию против насилия. Мы выходим до рабочего дня в свое свободное время. И сегодня нас задержали неизвестные люди в черном, не представившиеся. З 2 десяткаў удзельнікаў ранішняй акцыі затрымалі 11. Астатнім удалося ўцячы. Зняволеных дактароў прывезлі ў маскоўскае аддзяленне міліцыі, адкуль апоўдні адпусцілі з пратаколамі за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Насилие в стране и необоснованной жестокости. Никаких лозунгов не выкрикивали. Просто вышли. Просто стояли в цепи с телефонами, светили. Со слов свидетелей сказано, что мы выкрикивали лозунги, которых мы, естественно, не выкрикивали. Мы, по крайней мере, те, с кем я пообщался из коллег, написали, что мы с протоколом не согласны. Таксама на праспекце Дзяржынскага затрымалі медыка 4-й гарадской больницы. Таких возгласов там не было, были белые халаты. Подъехало 2 машины ОМОНовцев, выбежали, начали хватать, мы не сопротивлялись. И все. Падтрымаць медыкаў да пастарунку прыйшлі дзясяткі чалавек, калегі, сваякі і звычайныя жыхары. Вызваляць падначаленых прыехала дырэктарка РНПЦ «Кардыялогія» Наталля Міцькоўская. Тым часам планаваныя аперацыі ў цэнтры былі прыпыненыя і фактычна заблакаваная праца аддзялення, дзе дапамагаюць пры інфарктах. Былы дырэктар РНПЦ «Кардыялогія» Александр Мрочак кажа, што затрыманыя раніцаю дактары унікальныя специалисты. Даже поодиночке только они умеют делать определенный вид операций. Понятно, что эти операции и эти манипуляции были запланированы заранее. Понятно, что они планировали свой рабочий день. Не совершились эти операции или были задержаны, или, естественно, что какие-то пациенты просто могли оказаться без помощи у этих специалистов. Дзяржаўны тэлеканал ОНТ акцыю дактароў назваў правакацыю перад вялікаю міжнароднаю канферэнцыяй, якая мелася прайсці ў цэнтры. А калегі на затрыманне кардыёлагаў адгукнуліся акцыямі салідарнасці. З плакатамі выйшлі медыкі цэнтру траўматалогіі і артапедыі, а таксама цэнтру дзіцячай анкалогіі і гематалогіі. Хворают же все, не можно врачей. Это же лекари, я не ведаю. Не масло. Это ненормально. Ну, люди ведь выступают не против, чего против того, что людей калечат. Вот и все. Я считаю, это позор. Люди лечат нас, всех белорусов. Такие люди, их задерживать нельзя. Они просто выразили свою гражданскую позицию. Все. Это, конечно, полный беспредел. Задерживать врачей, да вообще народ, который, в принципе, ничего плохого никому не делает, который выходит за то, чтобы наши дети, наши старики, да и мы жили
хорошо. Поэтому, конечно, совести, наверное, у анаповцев этих, у ОМОНовцев нету. Падтрымаць калег пасля працы вырашылі і анестэзіёлагі Менскай абласной бальніцы Ганна Сушынская і Ганна Карась. Аднак невядомыя іх схапілі і звезлі. Як пазней высветлілася, у аддзяленні міліцыі, дзе на медыкаў склалі пратаколы. Анастасія Русецкая, Белсат. Александр Лукашенко пагражае усім, хто бастуе адлічэннямі з вучобы, але пратэсты студэнтаў толькі набіраюць моц з кожным днём. Супраць гвалту і беззаконня з боку ўладаў працягваюць выступаць навучэнцы і супрацоўнікі дзясяткаў вышэйшых навучальных установаў па ўсёй Беларусі. Ігор Станкевіч працягне тэму. Другі дзень запар у Менскім лінгвістычным універсітэце страйк. Выкладчыкі і студэнты заклікаюць долучацца. Сегодня походили по университету, призывали своих студентов и коллег присоединиться к забастовке. Люди кто как присоединялись. Мы, в принципе, довольно воодушевлены тем, что сегодня увидели. Второй день забастовки, я считаю, что проходит неплохо. Мы чувствуем друг друга, мы чувствуем, что мы решительно настроены. Мы действуем в соответствии с тем, что мы наметили. Пока у нас все получается. Акцыі сёння прайшлі і ў іншых навучальных установах. Гэта маршам ідуць студэнты БДУИР. Студэнты-медыкі ладзяць сядзячую акцыю. Такую ж акцыю праводзяць і навучэнцы мехмату БДУ. Студэнты Акадэміі мастацтваў каля галоўнага ўваходу скандавалі. Выкладчыкі БДУИР запісалі зварот да ўсіх грамадзянаў з заклікам паступаць сумленна. И мы, преподаватели Белорусского государственного университета информатики и радиоэлектроники, обращаемся к каждому гражданину Республики Беларусь. Поступайте по совести. Не выконвайце злачынныя загады. Не шукайце ворагаў там, дзе іх няма. Яднайцеся, ды падтрымлівайце адзін аднаго. Уласны зварот записали и студенты университета у Витебску. Многие студенты в Беларуси сейчас сталкиваются с давлением со стороны администрации учебных заведений за мирное проявление своего мнения. Происходит это по-разному. ОМОНом, задержаниями, угрозами недопущения к экзаменам и зачетам. Каля Менскай гімназіі нумар 50 сабраліся выпускнікі і бацькі вучняў. Яны хочуць падтрымаць настаўнікаў, якія ўчора звярнуліся да беларускага народу. Людзі не хочуць, каб настаўнікаў звольнілі. Я очень хочу, я обращаюсь к тем, от кого зависит их судьба, чтобы эти учителя остались здесь, в этой школе. Потому что школа потеряет очень многое с их увольнением. Другі дзень запар работнікі МТС выходзяць у ланцугі салідарнасці каля парку чалюскінцаў. Шыхтуюцца і працаўнікі аператара А1. А ў горадні бестэрміновы страйк сёння абвесцілі галоўны рэжысёр і рэжысёр-пастаноўшчык абласнога драмтэатру. Апошняга з жонкай затрымалі падчас мірнай акцыі 20 верасня. Сёння ж іх звольнілі. Я поставил больше 6 десятков спектаклей за свою жизнь и ни разу не срывал премьеру. Теперь мне это просто пришлось сделать. Это очень неприятное ощущение. Я понял, что надо поддержать, подал заявление о том, что я ухожу в бессрочную забастовку с теми же требованиями, с которыми выходит большинство наших белорусов. У тэатры адмененыя спектаклі і рэпетыцыі. Не адбудзецца і прэм'ера камедыі «Свабодная пара». Ігор Станкевіч, Белсат. Перад выбарамі мроіліся тэрарысты расійскія. Цяпер Александр Лукашенко пужае тэрарыстамі беларускімі. Самаабвешчаны кіраўнік краіны склікаў адмысловую нараду для падрыхтоўкі да ўсебеларускага народнага сходу і загадаў звальняць рабочых, якія падтрымалі забастовку. Лукашенко заявіў, што пратэстоўцы перайшлі шматлікія чырвоныя лініі. Хацелася б нагадаць Александру Рыгоровичу, што права на мірны пратэст гарантаванае ўсеагульнай дэкларацыяй правоў чалавека ды міжнароднымі пагадненнямі, падпісанымі нашай краінай. Тэму працягне Ярослаў Сцешык. Тэрарыстаў бачыце, а яны ёсць. У сваім палацы Александр Лукашенко паведаміў верным яму чыноўнікам, што спецслужбы і міліцыя знайшлі дыверсантаў і сабатажнікаў, кіраваных з Літвы і Польшчы. Нібыта удзельнікі акцыяў пратэстаў ламаюць аўтаматыку, каб пускаць цягнікі пад адхон, пераразаюць драты светлафораў, карацей, класіка партызанскай вайны.
Это действия организованных преступных групп с признаками терроризма. Мы начинаем сталкиваться с террористическими угрозами. Лукашенко зноўку падтрымаў Кремль. Используя технологии цветных революций, Соединенные Штаты Америки и их сателлиты целенаправленно нагнетают напряженность и расшатывают внутриполитическую ситуацию в ряде стран. Совсем недавно при политической и финансовой поддержке Запада была предпринята попытка смены власти в Республике Беларусь. Сергей Шойгу заявіў, што гэта была спроба спыніць інтэграцыю Расіі з Беларуссю, што Масква асуджае спробу ўмяшання ў справы іншых дзяржаваў, а ягонае міністэрства трымае ваенную бяспеку так званай саюзнай дзяржавы ў прыярытэце. А што думаюць беларусы пра спробу змяніць кіраўніка дзяржавы на выбарах і потым на пратэстах супраць выбарчых фальсификацияў? Всякая власть от Бога написана в Библии. Не знаю, бастовать ли, не готова ответить. Но однозначно ему куда-то надо идти. Надо бастовать, однозначно. Надо высказывать свою гражданскую позицию, но без насилия, красиво, грамотно высказывать то, что мы против насилия, беспредела. То, что люди ходят, я считаю, что это хорошо, это сила, скажем так, вот в Минске очень сильно видно, как люди вот на это все реагируют. У нас-то немножко меньше все-таки в Бресте. Обов'язково треба всем долучаться, выходить, и треба менять старые бутсы. Святлана Ціхановская, якую ў Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу, у эксклюзіўным інтэрв'ю Белсату заявіла, што менавіта жорсткія дзеянні міліцыянтаў рухаюць пратэст наперад і аб'ядноўваюць грамадства. Забастоўкі на прадпрыемствах лідар беларускай апазіцыі лічаць законным спосабам ціску на нелегітымную ўладу. Тем, что ты не выходишь, ты экономически давишь на режим, и у режима все меньше и меньше остается средств для оплаты тех ОМОНовцев. У сённяшніх пагрозах Лукашэнкі штаб Ціхановскай бачыць праяву слабости. Главное, что он сказал, что они, имея в виду нас, прошли уже 7-8 этапов, осталось совсем немного. Я бы на эти слова обратила внимание. Ребята, он уже все понимает, осталось совсем немного. Мы увидели самое главное. В обществе есть поддержка протеста и абсолютно отсутствует поддержка Лукашенко. Он заявлял неделю о том, что он соберет свой мегамитинг и не смог собрать никого. Акцыі пратэсту і частковыя забастоўкі паводле народнага ультыматуму паказалі адчувальны поспех, мяркуе філосаф і метадолог Уладзімір Мацкевіч. Народ адгукнуўся на заклік Святланы Ціхановскай, з'явілася сувязь з сімвалам пратэсту, і гэтую сувязь трэба ўзмацняць. Але палітычны крызіс можна развязаць толькі палітычнымі метадамі. Гэтыя палітычныя метады зараз неадкладна патрабуюць, па-першае, абвесціць, што ўлада ў краіне, другі, цэнтр улады, гэта Светлана Ціхановская і Коордынацыйная рада. Па-другое, Светлана Ціхановская ад свайго імя і з далучэннем Коордынацыйнай рады павінны абвесціць дарожную мапу нашага руху да перамогі і пазначыць, хоть бы у контурным таким выглядзе пазначыць, што ёсць нашая перамога. Пры гэтым не варта чакаць, пакуль абудзяцца ўсе заводы, падкрэслівае Уладзімір Мацкевіч. Сённяшняя мірная рэвалюцыя беларусаў не рэвалюцыя рабочых і крысціян. Не варта спадзявацца на працоўных, на рабочых, якія сёння павязаныя крэдытамі, кантрактамі. Гэта ўжо зусім не тыя рабочыя, якім не было чаго губляць акрамя сваіх кайданоў і ланцугоў. Сёння мы маем паўстанне ўсяго грамадства. Адмысловец кажа, што не варта ані перабольшваць значэнне забастовак, ані заніжаць іх вартасць, бо ў цяперашнім руху да свабоды ад дыктатуры прадстаўленае ўсё грамадства. Ярослав Стешик, Белсат. Рэпрэсіі ўладаў супраць беларусаў не спыняюцца. Камусьці прызначаюць арышт, камусьці штраф. Гэтак 12 дзён арышту атрымаў купалавец і музыка гурта «Гаротніца» Эрык Арлоў-Шымкус. На паўторным разглядзе справы суддзя пакінуў у сіле 15 сотняў Уладзіміру Кавалкіну, а ў Гомлі ад 10 да 15 сотняў атрымалі супрацоўнікі МТС за акцыю з бел-чырвона-белымі аркушамі паперы.
На волю не выйшаў і блогер Эдуард Пальчыс. Супраць яго распачатая крымінальная справа. З падрабязнасцямі Хрысціна Чарняўская. Суд Маскоўскага району сталіцы пакараў 15 сотнямі арышту Змітра Дашкевіча. Вядомага актывіста і грамадскага дзеяча затрымалі на маршы ў нядзелю. Пастанову вынесла не менш вядомая ў палітычных прысудах Тацяна Мотыль. Яшчэ учора на разглядзе справы былы палітвязень заявіў пра нечалавечую умову ўтрымання на Акрэсціна. Пра гэта ў сваім фэйсбуку напісала жонка Змітра Наста Дашкевіч. Донести эту позицию было одним з посланняў суда. Другим посланням суда было попередить суддю про отказность перед небесами, задуматься про свой лёс в дальнейшем, про лёс правосуддя в Беларусі ў цэлым, што ён то адседзець гэты тэрмін, які яму выпішаць, але што будуць яны рабіць, калі сітуацыя ў краіне зменіцца. Трываюць суды над затрыманымі падчас мірных акцый пратэсту ў іншых гарадах. Так, у Кастрычніцкім судзе горадні на 540 рублёў аштрафавалі блогера Вадима Ермашука за пікет 30 жніўня. Я думаю, наши дела уже все были предрешены. Уже когда человек приходит на суд, уже по нему есть решение дать штраф, предупреждение или же сутки. То, что мы защищаем себя, доказательства какие-то даем, это рассматривается, никак не рассматривается. За ўдзел у мітынгу ў той жа дзень у Магілёве асудзілі Александра Стерліна. Аднак суддзя Ленінскага району Тацяна Рахманенка адправіла справу на дапрацоўванне ў РАУС. Прычым гэта ўжо другі раз, калі справу вяртаюць міліцыянтам для выпраўлення хібаў. Если у нас выйдет такой закон, который будет запрещать мне выходить на улицу, безусловно, меня надо будет наказывать. А, скажем так, в текущих условиях это просто смешно. То есть, такого быть не должно. А сёння старшыня суда Магілёўскага району Вольга Палуян спыніла справу ў дачыненні магілёўца Артёма Сякацкага, якога затрымалі 10 жніўня. Тады працэс над ім быў закрыты. Хлопец паспеў адседзець 4 дні з 7 прысуджаных яму ў изолятары часовага ўтрымання. Дело прекращено по недоказанности. Соответственно, недоказанность вины. Да? Недоказанность вины, скажем так, это какой-то такой аспект. Да? То есть, на самом деле, мы смогли доказать в суде, я считаю, что вообще не было событий административных правонарушений. Праваабаронцы адзначаюць, з пачатку жніўня колькасць людзей, якія патрапілі пад адміністрацыйны пераслед, перавысіла 20 000 асобаў. Судов в Белоруссии нет. Есть механизм, якобы судебный, который вмонтирован по существу в общую борьбу с инакомыслием, с сопротивленцами, и они лишь отрабатывают ситуацию, которая сложилась, и по которой они, так сказать, обязаны продолжить ту цепочку насилия, которая началась с 9 августа в виде дубинок, преследований, пыток и так далее. Сёння праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра 31 затрыманую асобу. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Чарговы раунд дыпламатычнай вайны паміж Вільняй і Менскам. Міністэрства замежных справаў Літвы ўручыла Беларусі ноту пратэсту. Прычына? Намер афіцыйнага Менску неўзабаве пачаць вытворчасць электраэнергіі на Астравецкай АЭС. Напярэдадні беларускі бок паведаміў літоўскаму, што запусціць атамную электрастанцыю, плануюць у першай палове лістапада. Беларуская АЭС месціцца ўсяго за 50 кіламетраў ад Вільні. Літва – асноўны крытык электрастанцыі. У суседняй краіне атамны аб'ект лічаць патэнцыйна небяспечным для Літвы. Там упэўненыя, што беларуская АЭС будуецца без належных патрабаванняў бяспекі ды экалагічных стандартаў. Афіцыйны Менск гэтыя закіды адхіляе. Парламент Літвы прыняў закон, які забараняе пастаўляць у краіну энергію з Астравецкай АЭС і заахвочвае суседнія дзяржавы пераняць прыклад Вільні. Калектыў, які паўстаў пасля жнівеньскіх пратэстаў, вядомы тым, што з выступамі з'яўляецца нечакана. На плошчах, вуліцах, у гандлёвых цэнтрах. І таксама нечакана знікае. Вольны хор сёння зладзіў выступ на прыступках будынка сталічнай філармоніі. Менчукі, госці сталіцы ў выкананні вольнага хора маглі пачуць рэвалюцыйныя ды патрыятычныя песні. Паслухаем і мы.
Гэтак выглядаў дзень у аб'ектыве. Наперадзе актуальная размова дня, таму раю, калі вы глядзіце нас на Ютубе, пераключыцца на наш жывы эфір. Я ж з вами развітваюся, зычу вам добрага вечара, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.